Ад каго Лукашенко патрабуе затрымаць Святлану Ціхановскую? У якой сферы ён пачаў маштабную зачыстку, а таксама што чакае маму Колі Ірыну Абельскую і які правал прызнаў беларускі міністр? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко пачаў зачыстку яшчэ ў адной сферы, і дэпартамент фінансавых расследаванняў камітэта дзяржаўнага кантролю узяўся кашмарыць беларускіх транспартнікаў. У буйных лагістычных аператараў прайшлі вобшукі і арышты, пасля якіх былі заведзеныя крымінальныя справы. Гісторыя пачалася яшчэ на пачатку года з візіту сілавікоў у кампанію Genesis Spedation. Бізнесмены тады прызналі віну і сплацілі дзясяткі мільёнаў рублёў штрафу, пасля чаго лукашэнкаўцы па той жа схеме пайшлі і па іншых транспартных кампаніях і адкрылі для сябе кландайк. Па нашай інфармацыі, толькі за апошнія 2 тыдні арышты і вобшукі пракаціліся па офісах буйнейшых лагістычных кампаній Беларусі: Праліў, Телс Глобал, Вест Транслайн, Інтэртрансаўта і многіх іншых. Візіты супрацоўнікаў сілавых структур праходзяць у звычайным стылі запалохвання, з выбітымі дзвярыма і маскі-шоу. Прычым супрацоўнікаў масава не затрымліваюць, але бенефіцыяраў і дырэктараў адпраўляюць за краты. Пасля гэтага кампаніям інкрымінуецца ухіленне ад сплаты падаткаў, што пагражае працяглым тэрмінам у калоніі ад 5 і ажно да 12 гадоў, а кіраўнікам бізнесаў штраф налічваецца сыходзячы з памеру недаплачанага па меркаванні органаў у бюджэт. Дарэчы, ведаючы мінулыя падобныя гісторыі, не выключана, што бізнесменаў, якія сплацяць гэты выкуп, пасля проста адпусцяць без далейшага крымінальнага пераследу. Лукашенко пачаў паляванне на Святлану Ціхановскую. Падчас нядаўняга яе візіту ў Арменію беларускія ўлады спрабавалі задзейнічаць механізмы міжнароднага вышуку. Пра гэта парталу «Зеркало» расказаў дарадца Ціхановскай Дзяніс Кучынскі. Паводле яго словаў, паездка на саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці, які прайшоў 4 і 5 мая ў Ерыване, была пад пагрозай зрыву, бо ў апошні момант пачаліся рухі з боку рэжыму Лукашэнкі. Афіцыйны Мінск вырашыў выкарыстаць механізмы міждзяржаўнага вышуку для затрымання Святланы Ціхановскай і яе дэлегацыі. З меркаванняў бяспекі Кучынскі адмовіўся расказаць, якім быў адказ на гэта з армянскага боку, але відавочна, што Ерыван не пайшоў насустрач патрабаванням Мінска. Візіт Святланы Ціхановскай усё ж адбыўся і прайшоў без праблем. Вось цытата Дзяніса Кучынскага. «Мы атрымалі моцныя запэўніванні на самым высокім дзяржаўным узроўні, што ўсё будзе арганізавана належным чынам. Армяне зрабілі ўсё бездакорна. Пратакольны прыём, дзяржаўная ахова і каардынацыя. Усё было арганізавана на вельмі высокім прафесійным узроўні. І было бачна, што гэта сапраўдная палітычная пазіцыя краіны». Канец цытаты. Сябра Лукашэнкі прыгаварылі да смяротнага пакарання. У Кітаі да найвышэйшай меры асудзілі 2 былых міністраў абароны. Прычым адзін з іх, Лі Шанфу, у жніўні 2023 года прыязджаў у Мінск і сустракаўся з Лукашэнкам, які нават называў госця самай медыйнай асобай свету. Але ж усяго праз месяц пасля гэтай паездкі ў Беларусь міністр проста знік, і пазней стала вядома, што ён арыштаваны і знаходзіцца пад следствам. Афіцыйнай прычынай затрымання стала карупцыя, але неафіцыйна ходзяць версіі, што военачальнікі нібыта рыхтавалі звяржэнне Сі Цзіньпіна. У выніку маёмасць былых міністраў канфіскавалі, а саміх фігурантаў асудзілі на смерць, але з адтэрміноўкай у 2 гады. Практыка паказвае, што праз 2 гады такі страшны прысуд хутчэй за ўсё заменяць на пажыццёвае зняволенне без права на датэрміновае вызваленне. Ну а міністр унутраных спраў Беларусі Іван Кубракоў прызнаў, што план Лукашэнкі з трэскам праваліўся. Нагадаем, што беларускія ўлады і асабіста Лукашенка вельмі хацелі, каб да нас прыехалі 150 000 пакістанскіх работнікаў. Тлумачылася гэта ў тым ліку з грэблівасцю да сваіх. Маўляў, кадравы крызіс не спыняецца, а беларусы, на думку ўладаў, працаваць не вельмі любяць і не вельмі хочуць.
Гэтай тэме надавалася вельмі шмат увагі, і нават былі падпісаныя адпаведныя мемарандумы з уладамі Пакістана. Але прайшоў год, і вынік усіх гэтых целарухаў наступны. На сённяшні дзень у Беларусі знаходзяцца ўсяго толькі 324 грамадзяніна Пакістана. Пра гэта паведаміў асабіста Кубракоў, праўда, не ўдакладніўшы, чаму Беларусь так і не змагла прывабіць работнікаў з усходу. Ну а Лукашенка, які вельмі не любіць прызнаваць свае промахі, у сваю чаргу пра гэтую тэму нібыта забыўся, і цяпер пра пакістанскіх рабочых публічна ён увогуле больш не згадвае. Лукашэнкаўскі дэпутат заклікаў біць беларусаў. Гаворка пра Вадзіма Гігіна, вядомага прапагандыста, які ў свой час быў вядучым на АНТ, палітолагам і публіцыстам. Цяпер жа ён працуе дырэктарам нацыянальнай бібліятэкі і паралельна засядае як дэпутат у кішэнным лукашэнкаўскім парламенце. Ну і акрамя таго, ён раздае каментарыі пра ўсё на свеце. І ў апошнім такім інтэрв'ю Гігін паказаў, што ўяўляе сабою беларуская праўладная інтэлігенцыя. Паводле яго, з беларусамі, якія не згодныя з дзяржаўнай версіяй гісторыі Другой сусветнай вайны, альбо нават наважваюцца нешта там крытыкаваць, цырымоніцца не варта. Те, кто поднимает руку, открывает свой поганый рот на великий праздник, их нужно бить. Бить в том числе физически. Я прямо говорю, что если на территории Республики Беларусь какой-то подонок посмеет вести себя подобным образом, оплевывать партизан, подпольщиков, его надо бить. Адбылося нечаканае з'яўленне Ірыны Абельскай. Напярэдадні 9 мая многія дзяржаўныя ведомствы пачынаюць адпаведную актыўнасць. Ускладаюць кветкі, наведваюць мемарыялы, ну і ўсё астатняе. Не стала выключэннем і Міністэрства аховы здароўя, якое выправіла вялікую дэлегацыю да брацкай магілы ў вёсцы Падгор'я Мінскага раёна. Узначальваў усё гэта міністр аховы здароўя Аляксандр Хаджаеў, але ж нароўні з ім удзельнічала і маці Мікалая Лукашэнкі Ірына Абельская, якая рабіла фотаздымкі са скорбным тварам каля помніка і пасля раздавала каментарыі дзяржаўнай прэсе. Увогуле, апошнім часам Абельская атрымлівае ўсё больш і больш адказныя даручэнні. Намінальна яна, як і раней, узначальвае медцэнтр кіраўніцтва справамі Лукашэнкі, вядомы як лечкамісія, але ж на справе яна займаецца шмат чым яшчэ. Напрыклад, разрулівае пытанні экспарту медпаслуг для замежных дзяржаў. Тут згадаем хаця б, як яна лятала з Лукашэнкам у Зімбабве, а пасля вадзіла дэлегацыю з гэтай краіны па мінскіх бальніцах. Ну і акрамя таго, маці Мікалая Лукашэнкі узначальвае камісію па праверцы беларускіх медустаноў усіх узроўняў. Так што не выключана, што Аляксандр Хаджаеў цяпер стаіць побач з тым, хто і стане прычынай яго звальнення. Ну а чаму не? Бо маці Абельскай Людміла Пастаялка ў свой час была міністаркай аховы здароўя пасля працы ўсяго толькі ў брэсцкай бальніцы, а яе дачка даўно ўжо зрабіла больш паспяховую кар'еру. Так што магчыма, што раней ці пазней Лукашенка пасадзіць Абельскую ў міністарскае крэсла. Арышты і пасадкі беларусаў не спыняюцца. Цяпер стала вядома, што ў Магілёўскім абласным судзе быў вынесены прысуд палітзняволенаму актывісту Мікалаю Віткоўскаму. Яго прызналі вінаватым у здрадзе дзяржаве і прысудзілі яму 10 гадоў пазбаўлення волі. Сутнасць абвінавачання невядомая, бо суд адбываўся ў закрытым рэжыме. Віткоўскі – грамадскі актывіст з Нароўлі і сябра ліквідаванай уладамі партыі «Народная грамада». У верасні мінулага года ён знік з уласнага дому, і толькі праз 2 месяцы ў лістападзе стала вядома, што яго затрымалі і змясцілі ў турму нумар 4 у Магілёве. А 38-гадовага юрыста з Гродна пасадзілі за абразу Лукашэнкі і экстрэмізм. Юрый Яткоўскі быў арыштаваны і кінуты ў СІЗА яшчэ ў мінулым годзе. У яго выпадку злачынствамі палічылі падобна падпіскі на незалежныя каналы, СМІ ці спасылкі на іх у сацыяльных сетках, а таксама каментарыі ў інтэрнэце. Дакладны вырак Яткоўскаму невядомы, але ён звязаны з рэальным пазбаўленнем волі, то бок мужчыну адправілі ў калонію ці далі яму хімію з накіраваннем у папраўчую установу. Доўгачаканая радасць здарылася ў Віктара Лукашэнкі і ў яго бацькі.
Міжнародны алімпійскі камітэт выпусціў рэкамендацыю зняць усе санкцыі з беларускіх спартсменаў. А гэта значыць, што яны атрымаюць права выступаць на міжнародных спаборніцтвах пад нацыянальным сцягам і гімнам, у тым ліку і ў камандных відах спорту. Санкцыі, нагадаем, былі уведзеныя праз саўдзел Беларусі ў вайне. І такая нечаканая літасць выглядае дзіўна, бо вайна ўсё яшчэ працягваецца. Але магчыма, што разгадка гэтага падарунка лукашэнкаўцам хаваецца ў асобе новай кіраўніцы міжнароднага алімпійскага камітэта. Цяпер гэтую арганізацыю узначалівае Кірсці Ковентры, 41гадовая плаўчыха Зімбабве, якая паралельна яшчэ і міністарка культуры ды спорту гэтай афрыканскай краіны. Ну а пра блізкія адносіны Лукашэнкі з кіраўніцтвам Зімбабве усім даўно і добра вядома. У Чарнобылі бушуе вялікі лясны пажар. Прычым ён ужо знаходзіцца ўсяго за пару кіламетраў ад беларускай мяжы, і вецер таксама дзьме ў бок нашай краіны. Агонь ахапіў больш за 1000 гектараў заражанага лесу і хутка распаўсюджваецца праз моцны вецер. Тушыць такі пажар у зоне адчужэння даволі складана, бо сітуацыю ускладняюць міны, якія расіяне пакінулі ў 2022 годзе. Ну а праз паўднёвы вецер радыёнукліды разам з дымам ляцяць на Гомельшчыну. У Мінлясгасе Беларусі заявілі, што пажар межаў пакуль не перасякаў, але быў усяго ў 7 кіламетрах ад яе. У Мінску не дазволілі правесці шэсце бессмяротнага палка. Улады беларускай сталіцы вырашылі трымацца падалей ад ініцыятывы, якая апошнімі гадамі ўвасабляе сабою прапаганду рускага свету. Арганізацыйны камітэт акцыі заклікаў ахвотных ускласці кветкі на плошчы Перамогі і прынесці з сабой партрэты сваякоў, удзельнікаў вялікай айчыннай вайны. Але на шэсце па вуліцах Мінгарвыканкам дазволу не даў, прычым у мінулым годзе ў сталіцы такое шэсце таксама не дазволілі. Не мелі плёну і шматлікія спробы зарэгістраваць арганізацыю бессмяротнага палка. Тым часам у Віцебску гарадскія ўлады шэсце сёлета дазволілі, але яно пройдзе ў рамках акцыі «Беларусь памятае». Сямейная пара пенсіянераў загінула пад Мінскам. Ратавальнікі, якія прыехалі на пажар у Лагойскім раёне, знайшлі ў амаль цалкам знішчаным доме нежывых мужчыну і жанчыну, якім было 82 гады і 77 адпаведна. Што здарылася, цяпер высвятляюць эксперты і следчыя, але папярэдняя версія – гэта няшчасны выпадак. Падобна, што адбылося кароткае замыканне і ўзгаранне праводкі. Міністэрства гандлю Беларусі занялося таксістамі. Цяпер найбуйнейшыя беларускія сервісы таксі дамовіліся з чыноўнікамі пра новыя правілы працы ў перыяд павышанага попыту. У прыватнасці гаворка ідзе пра дамоўленасць не завышаць цэны ў перыяд пікавага попыту, напрыклад, пры экстрэмальным надвор'і альбо падчас буйных міжнародных мерапрыемстваў. То бок, цяпер падчас залевы ці пасля вялікага канцэрта таксісты не будуць ставіць касмічныя кошты, як гэта нярэдка было раней. Але важна, што да гэтага пагаднення пакуль далучыліся не ўсе таксі-аператары. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што як звычайна ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.